На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Злачынства і парушэнні правоў чалавека. Як прыцягнуць да адказнасці за гэта Лукашэнку і ягоных памагатых. Адказы шукаюць на міжнароднай канферэнцыі ў Вільні, якую ладзіць Цэнтр права і дэмакратыі Justice Hub. Удзел бярэ і Светлана Ціханаўская. Пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі ў 2020 годзе міжнародным структурам і праваабарончым арганізацыям прэзентавалі справаздачы, што дакументуюць парушэнні правоў чалавека, здзейсненыя рэжымам Лукашэнкі. Гэта і абмежаванне права на свабоду слова і справядлівы суд, і жорсткае абыходжанне з затрыманымі ды вязнямі. Сястра адной з лідарак пратэстаў Марыі Калеснікавай, Тацяна Хоміч, зрабіла чарговы зварот у інфармагенцтва Reuters і паведаміла пра крытычны стан сваёй палізняволенай сястры. Марыя Калеснікава важыць 45 кілаграмаў пры росце 175 сантыметраў. Тацяна Хоміч умовы сястры ўзняволення акрэслівае як псіхалагічнае і фізічнае катаванне. Непажаданы ў Расіі. Гэткім наш тэлеканал прызнала Генеральная пракуратура Расіі. Паводле заявы ведомства, Белсат дыскрэдытуе палітыку расійскіх уладаў і стварае негатыўны вобраз гэтак званай саюзнай дзяржавы. Непажаданым арганізацыям забаронена ажыццяўляць дзейнасць на тэрыторыі Расіі. За парушэнне прадугледжваецца адміністратыўная і крымінальная адказнасць. У нашай краіне Белсат прызналі экстрэмісцкім фармаваннем пасля таго, як тэлеканал асвятляў пратэсты і пераслед грамадзянаў пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020-го. Мэта Белсату даць гледачам аб'ектыўную інфармацыю пра падзеі ў Беларусі і свеце. Расія пазбавіла акрэдытацыі і высылае 6 брытанскіх дыпламатаў. Іх абвінавацілі ў выведча-падрыўной працы. Паводле ФСБ, Лондан нібы каардынаваў эскалацыю міжнароднай ваенна-палітычнай абстаноўкі. Дыпламатаў назвалі і паказалі іх фотаздымкі па дзяржаўным расійскім тэлебачанні. Адметна, што выслаць афіцыйных прадстаўнікоў Вялікай Брытаніі з Расіі пастанавілі напярэдадні сустрэчы амерыканскага прэзідэнта Джо Байдена і брытанскага прэм'ера Кіра Стармера ў Вашынгтоне. Там палітыкі, імаверна, маюць абмеркаваць пытанне выкарыстання Украінаю брытанскіх ракетаў Storm Shadow па цэлях у Расіі. Дональд Трамп заявіў, што не будзе браць удзел у яшчэ адных дэбатах са сваёй суперніцай на пасаду прэзідэнта США Камалаю Гэрыс. Палітык заявіў, што атрымаў перамогу ў апошніх дыскусіях. Першыя перадвыбарчыя дэбаты адбыліся ў чэрвені паміж Джо Байденам і Дональдам Трампам. Пасля іх амерыканскі прэзідэнт заявіў, што не будзе зноў вылучаць сваёй кандыдатуры на пасаду. Другія дэбаты Трампа і Гэрыс адбыліся на гэтым тыдні ў Філадэльфіі. Палітычныя аналітыкі адзначылі, што Гэрыс трымалася лепш за апанента. Паказвае выключна расійскіх салдатаў-кантрактнікаў і не адлюстроўвае маштабу ахвяраў і разбурэнняў ва ўкраіне. На канадскім міжнародным кінафестывалі прыпынілі паказ фільму дакументалісткі Анастасіі Трафімавай «Расійцы на вайне». Напярэдадні ў Таронта адбыліся пратэсты супраць паказу стужкі. Удзельнікі мітынгу назвалі фільм «Крамлёўскую прапагандую». Стужка пра расійскіх вайскоўцаў, якія вядуць баявыя дзеянні супраць Украіны. Рэжысёрка расейцаў на вайне Анастасія Трафімава раней здымала для тэлеканалу Russia Today. Паказ працы на кінафестывалі ў Канадзе меўся адбыцца сёння. Дагэтуль стужку прадэманстравалі на венецыянскім кінафестывалі, што выклікала абурэнне некаторых кінакрытыкаў ды ўкраінскіх палітыкаў і дыпламатаў. Даведалася пра суперніка і адмовілася ад гульні. Зборная Эстоніі па пляжным футболе не пажадала гуляць чвэрцьфіналу Еўралігі ў Італіі з Беларусю. Пра гэта паведаміла эстонскае выданне «Спорт ТВ3». Беларусі рашэнне эстонцаў прынесла тэхнічную перамогу і забяспечыла выхад у паўфінал турніру. Мужчынская зборная Эстоніі працягне гульні ў турніры і пазмагаецца за 5-й радок. У іх камандзе адзначылі, што пакуль беларускім і расійскім спартоўцам не месца на спартовых пляцоўках. Мёртвая фарэль, што ўмее плаваць, п'яныя чарвякі, кірунак росту валасоў ды іншае. У Масачусетскім тэхналагічным універсітэце ўручылі шнобелеўскую або іначай ігнобелеўскую прэмію, узнагароду за незвычайныя і жартаўлівыя навуковыя даследаванні. Пераможцаў адзначылі ў 10 намінацыях, у тым ліку ў медыцыне і біялогіі. Гэтак сярод іншых шнобелеўскую прэмію ў галіне фізікі атрымаў амерыканец Джеймс Ляу. Ён прадэманстраваў, што мёртвая фарэль здольная плаваць. Навукоўцы з Нідерландаў Тэс Гейреманс, Антуан Дебле, Даніэл Бон і Сандер Уаўтэрсэн выявілі, што чарвякі могуць быць не толькі цвярозыя, але і п'яныя. У галіне батанікі ўзнагароду атрымалі Джейкаб Уайт з США і Філіпе Ямашыта з Нямецчыны.
Паводле іхнага даследавання некаторыя расліны могуць імітаваць форму лісця сваіх штучных аналагаў, калі тыя суседнічаюць. Шнобелеўская прэмія альтэрнатыва нобелеўскай, што азначае гумарыстычная інавацыя і даследаванне навуковай супольнасці. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце а 20 аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.